Добрый вечер. У эфіры «Аб'ектыў». Мяне завуць Катя Малей. Выданне пачнем з дзвюх спартовых навінаў. Першае. 2 медалі за дзень, срэбны і бронзавы, атрымалі беларускія спартоўцы на алімпійскіх гульнях. Другая. Сайт tribuna.com, яго сацыяльныя сеткі і месенджеры прызналі экстрэмісткімі. Чым яшчэ адзначылася гэтая пятніца? Міжнародны трыбунал супраць злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Гэтыя інструменты даюць надзею грамадзянам Рэспублікі Беларусь аб тым, што злачынцы будуць пакараны. Адзіны бяспечны шлях у Еўропу – легальны. Без фізічнага бар'еру немагчыма абараняць нашу мяжу. Наша мэта – зрабіць гэта як мага хутчэй. Аккредитации позбавили, з олимпийской вёски выслали. Хотелось бы, чтобы Национальный олимпийский комитет Беларуси на деле показал, чьи права и интересы он действительно отстаивает, как минимум, особенно за последний год. У Кангрэсе США прапанавалі зініцыяваць міжнародны трыбунал у дачыненні Александра Лукашэнкі. Апрача таго, група кангрэсменаў Злучаных Штатаў сябры Беларусі заклікала Міжнародны валютны фонд пазбавіць Беларусь грашовага падтрымання. У сувязі з чым амерыканскія кангрэсмены робяць такія гучныя заявы, ды наколькі рэальна іх ажыццявіць, высвятляла Ірына Карніенка. Америка павінна быць гатовая звярнуцца ў міжнародны крымінальны суд наконт дзеянняў рэжыму Лукашэнкі, заявіў сустаршыня камісіі правоў чалавека ў Кангрэсе США Крыстафер Сміт. На думку кангрэсмена, Лукашэнка вельмі напалоханы і перабывае ў адчаі ад таго, што можа згубіць уладу. Маўляў, гэта вельмі небяспечны стан, бо ён гатовы на што заўгодна ў адносінах беларускага народу. Я падтрымліваў заснаванне падобных трыбуналаў для трагедыяў у Руандзе, С'ера-Леоне і былой Югаславіі. Я ўпэўнены, што Слабадан Мілошавіч, як і іншыя забойцы, ніколі не думаў, што апынецца на лаве падсудных. Расія не была гэтым задаволеная, і яна наўрад ці будзе задаволеная ў выпадку прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці. Але паглядзіце, колькі людзей было забіта падчас ягонага кіравання, колькі тысяч беларусаў былі збітыя і зняважаныя на вуліцах гарадоў. Зняццё з алімпійскіх гульняў бягунні Крысціны Цімановскай, смерць кіраўніка беларускага дому ва ўкраіне, міграцыйны крызіс на беларуска-літоўскай мяжы. Гэтыя міжнародныя скандалы адбываюцца на фоне пагаршэння унутрыпалітычнай сітуацыі ў Беларусі. Таму аб'яднанне кангрэсменаў сябры Беларусі, створанае падчас візіту ў Вашынгтон Святланы Ціханаўскай, будзе дзейнічаць рашуча і папераджальна. У тым ліку звяртацца ў міжнародны крымінальны суд. Мы мусім разумець, што гэта доўгая працэдура, але гэта вельмі важная працэдура, асабліва ў сённяшні час, калі прававыя інстытуты ў Рэспубліцы Беларусь не працуюць. Гэтыя інструменты даюць надзею грамадзянам Рэспублікі Беларусь аб тым, што злачынцы будуць пакараны. На думку Сергея Зікрацкага, самым важным у справе аднаўлення справядлівасці будзе пакаранне злачынцаў менавіта на тэрыторыі Беларусі і паводле беларускага заканадаўства. Маўляў, гэта стане магчымым, калі ўлада зменіцца. За межамі Беларусі міжнародны трыбунал супраць рэжыму Лукашэнкі можа распачацца толькі на рашэнне Рады бяспекі ААН. Суд мусіць разгледзець канкрэтныя выпадкі, высветліць, хто канкрэтныя злачынствы здзяйсняў, хто даваў указанні гэтыя злачынствы здзяйсняць, і адпаведна гэтыя асобы мусяць быць прыцягнуты да адказнасці. Другая ініцыятыва кангрэсменаў – не дапусціць, каб Беларусь атрымала спецыяльныя сродкі ад Міжнароднага валютнага фонду. Гэтым же пытаннем зараз займаецца Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Сейчас конгрессмены США обратились к уполномоченному представителю в МВФ США с тем, чтобы блокировать доступ режиму Лукашенко к счету СДР Беларуси в МВФ. То есть эта квота определена для нашей страны уже. Вопрос только в том, уйдет ли она в руки Лукашенко, либо останется для новой демократической Беларуси. Замежна-палітычны крызіс Беларусі моцна пагоршыла пасадка самалёта Ryanair у Менску і наступнае затрыманне 2 ягоных пасажыраў. Унутраны крызіс пачаў разгарацца летась падчас правядзення прэзідэнцкіх выбараў. Цягам года ў Беларусі завялі амаль 4700 крымінальных справаў супраць удзельнікаў пратэстаў. Колькасць
палітзняволеных доросла до 610 человек. С протестами и репрессиями правооборонцы связывают смерти 8 человек. Разгромленные десятки редакций у незалежных медиа, знищенные недержавные организации. Тысячи человек были вымушенные литерально бегчы от переследу силовиков у іншыя краіны. У той час, як патрабаванне апанента ўлады засталося нязменным. Спыніць гвалт, выпусціць палітвязняў і правесці новыя сумленныя выбары. Ірына Карніенка, Белсат. Еўразвяз 18 жніўня склікае экстранную сустрэчу міністраў унутраных справаў для абмеркавання міграцыйнага крызісу на мяжы з Беларусю. Калі раней на беларуска-літоўскай мяжы стабільна затрымлівалі больш за 50 парушальнікаў за дзень, то цяпер колькасць мігрантаў рэзка зменшылася. Літва закрыла мяжу для ўцекачоў. Напружанне паміж краінамі расце. Да чаго можа дайсці канфлікт, даведалася Яна Шэк. Законопроект об будоўлі агароджаў на літоўска-беларускай мяжы прыняты. До 2022 года Літва плануе усталяваць 500-кіламетровую перашкоду. Без фізічнага бар'еру немагчыма абараняць нашу мяжу. Наша мэта – зрабіць гэта як мага хутчэй. Гэта будзе 4-метровы плот з металічнай сеткі з калючым дротам наверсе. Піраміда з калючага дроту будзе і побач з ім. Яшчэ адна будоўля выкліканая наплывам мігрантаў, кантэйнерныя дамы для іх, якія пачалі ўсталёўваць у пачатку тыдня на стадыёне школы памежнікаў. Это металлические домики, контейнеры, которые приспособлены жить в северных странах. Они отепленные, там есть и радиаторы, и кровати, шкафчики, стол, стулья. Это не только сами домики, но и санитарный блок, это где их для отдыха предусмотрено есть, столовая. Літва заявила, што будзе вяртаць мігрантаў у Беларусь, а заявы аб атрыманні прытулку прымаць толькі на прапускных пунктах або амбасадзе. Учора затрымалі 2 чалавек, сотню вярнулі. Кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы паведаміў, што з Іраку ў Менск вылецеў пусты самалёт, каб забраць тых, хто хоча вярнуцца. Літва закрывае мяжу. Таму не толькі не засталося шляху ў Еўропу, але і можна загінуць ад рук дыктатара. Адзіны бяспечны шлях у Еўропу – легальны шлях. Звяртаюся да іракцаў. Не верце таму, што кажуць вам тыя, хто прадае квіткі. Не едзьце ў Беларусь. Улады Іраку ведаюць, што вас чакае. Спытайце ў іх. Гаворка пра смерць іракскага мігранта 4 жніўня, у якой Лукашенко ў сваю чаргу вінаваціць літоўскі бок. З учора і Беларусь не пускаюць цікачоў назад. Ни одна нога на территории Беларуси с сопредельной стороны, будь то с юга или запада, ступить не должна. Таму ўзнікаюць сітуацыі, калі мігранты могуць прастаяць між літоўскімі і беларускімі памежнікамі некалькі гадзінаў, нават сотні. Ну что стоим? Давай вперед. Куда? Напружанне на беларуска-літоўскай мяжы расце, але ці можа дайсці да сілавога развязання? Надо признать, что уровень напряженности он повысился, и риск обострения ситуации он существует, так как в том числе потому, что обе стороны, если исходить как бы из позиций, из того, что мы видим в общественном поле как Беларуси, так и Литвы, обе стороны настроены решительно. Наплыў мігрантаў павялічыўся і на беларуска-польскай мяжы. Учора затрыманы 71 уцякач з Афганістану, пазаўчора 62 мігранты, большасць з якіх грамадзяне Іраку. Намеснік міністра ўнутраных спраў Польшы ў інтэрв'ю інтэрнэт-каналу «Тэлевізія в Польсцы» ацаніў гэта як помсту за прадстаўлены прытулак бягунні Крысціне Ціманаўскай. Также з Унією Європейською Беларусь вядзе гібридную вайну з еўразвязам з дапамогаю нелегальных мігрантаў, якіх памежнікі прапускаюць праз польскую і літоўскую межы. Беларусь выкарыстоўвае іх як жывую зброю. Праз мігранцкі крызіс прэм'ер-міністры Латвіі, Эстоніі ды Літвы прапанавалі пашырыць старыя санкцыі, увесці новыя, сектаральныя і персанальныя ў дачыненні Беларусі. Яна Шэк, Белсат. Спрабавалі выслаць яны, але выслалі іх. На фоне скандальнай сітуацыі вакол лёгкаатлеткі Крысціны Ціманаўскай, якую спрабавалі сілком вывезці з Токіа ў Менск, Міжнародны алімпійскі камітэт пазбавіў акрэдытацыі 2 прадстаўнікоў трэнерскага штабу – Артура Шумака і Юрыя Маісевіча. Такое рашэнне прынялі для, цытата, дабрабыту спартоўцаў Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, якія ўсё яшчэ перабываюць у Токіа. Падрабязнасці у Ірыны Дарафійчук. Міжнародны алімпійскі камітэт скасаваў акрэдытацыю 2 трэнераў беларускай каманды па лёгкай атлетыцы, якіх падазраюць у ціску на Крысціну Ціманаўскую.
У інтарэсах дабрабыту спартоўцаў нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, якія ўсё яшчэ прыбываюць у Токіа, і ў якасці часовай захады МАК адмяніў учора ўвечары акрэдытацыі двух трэнераў – спадара Артура Шумака і спадара Юрыя Маісевіча. Трэнеры пакінулі алімпійскую вёску праз некалькі дзён пасля таго, як загадалі Крысціне Ціманаўскай сабраць валізкі ды ехаць у аэрапорт. Прычынай ціску стала тое, што 24-гадовая бягуння адмовілася выступаць не ў сваёй дысцыпліне і выказала ў сацсетках меркаванне про тренерский штаб. Давай, ты можешь еще немножко поплакать, я пойду сейчас валенку скажу, что все нормально, мы согласны на это решение. Я не сказала, что я согласна. Сколько тебе надо подумать? У нас времени тоже нет. Акалічнасці справы і ролю ў ёй пазбаўленых акрэдытацыі трэнераў будзе высвятляць адмысловая камісія. Это вырашае дысцыплінарная камісія. Разгляд справы працягваецца. Скасаваннем дзвюх акрэдытацыяў дысцыплінарная працэдура не закончылася, яна працягваецца, і дысцыплінарная камісія прыме адпаведныя захады, санкцыі да рашэння. Сітуацыю з Крысцінай Ціманаўскай Томас Бах назваў прыкрай і падкрэсліў, што адна з задачаў міжнароднага алімпійскага камітэту абараняць спартоўцаў. Адказны за моладзевую палітыку і спорт у нацыянальным антыкрызісным управленні Вадзім Крывашеев рашэнне міжнароднага алімпійскага камітэту лічыць правільным. Расследование еще продолжается, и мы уверены, что к ответственности должны быть привлечены не только конечные исполнители преступных приказов режима, но и те функционеры, которые были задействованы на различных этапах в этом давлении. Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі адрэагаваў на выдаленне трэнераў афіцыйнай заявай, у якой падкрэсліваецца, што гэта часовыя захады. І гаворыцца пра шчыльную супрацу з міжнародным алімпійскім камітэтам для высвятлення ўсіх акалічнасцяў прынятага рашэння. НАК Беларусі ў поўнай меры адстойвае і будзе далей абараняць інтарэсы ўсіх беларускіх атлетаў і трэнераў ад любых формаў дыскрымінацыі пры наяўнасці такіх. Але сітуацыя з Крысцінай Ціманаўскай ды шэрагам іншых беларускіх спартоўцаў, што выступілі супраць рэжыму, гэтую заяву Нацыянальнага алімпійскага камітэту цалкам абвяргае. Ірына Дарафейчук, Белсат. 3 месяцы арышту за нібыта разгалошванне звестак следства ў справе каардынацыйнай рады. Суддзя Тацяна Шоцік прызначыла лідару аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалаю Казлову максімальна строгае пакаранне паводле гэтага артыкулу. Суд праходзіў у закрытым рэжыме, як і над іншымі сябрамі рады Максімам Знакам і Марыяй Калеснікавай. Вырак агучаны, але яшчэ не набыў законнай моцы. 10 дзён, за якія можна абскардзіць рашэнне суда, старшыня АГП, сябра каардынацыйнай рады Мікалай Казлоў застанецца на волі. Канешне, ніякага суда няма. Мы бачылі дзейнасць пэўнай купкі чыноўнікаў, якія атрымалі, это маё перакананне, указівку зверху, што як рабіць, ну і ўсё завершылася тым, чым і прагназавалася. Вырак Мікалаю Казлову вынесла суддзя Ленінскага раёну Менска Тацяна Шоцік. Гэткім чынам яна поўнасцю задаволіла патрабаванне пракурора. Нягледзячы на пратэст падсуднага, працэс зрабілі закрытым, як і разгляд справы Марыі Калеснікавай ды Максіма Знака, сябраў каардынацыйнай рады. У залу не пусцілі нават бацьку Марыі. Ждать и надеяться, как говорится в романе Дюма. Ждать и надеяться. Ну и, конечно же, мы с Машей очень духовно и морально связаны. И со своей младшей дочерью. Поэтому все это придает нам силы эту ситуацию пережить вместе, пережить достойно. Сёння ж працягнуўся суд на палізняволеным Сцяпанам Латыпавым. Палітвязень выступіў з моцнаю прамоваю. Я буду сядзець столькі, колькі асабіста захачу. Якую цану за гэта буду плаціць, іншае пытанне. Але вырашаць буду толькі я. Я буду вырашаць, працягнецца судовае паседжанне ці не. Я буду вырашаць, вярнуся я сёння з камвоем альбо з хуткай дапамогай. Гэта маё права, гэта мая свабода. Самае балючае, што я з усіх сілаў спрабую ставіцца да яго як да прафесіянала, які перабывае ў вельмі няпростай сітуацыі. Але мне не ўдаецца. Я добра стаўлюся да хлопцаў з канвою. Разгляд крымінальнай справы супраць Сцяпана хутка завершыцца. Апытаныя ўсе сведкі цяпер праслухоўваюць тэлефонныя размовы ды інтэрв'ю журналістам Тутбай. Палітвязень ад допыту адмовіўся. Надзея Бельская, Белсат.
Паплечнікі Віталя Шышова, кіраўніка беларускага дому ў Кіеве, якога ў аўторак знайшлі павешаным, паведамляюць аб тэлефонных пагрозах. Некаторымі падрабязнасцямі трагедыямі з нашымі кіеўскімі калегамі подзялілася дзяўчына Віталя, Бажена. Вашай увазе фрагмент размовы. Я думала, что все будет хорошо. Может, он там, я не знаю, заблудился. Я понимала, конечно, подсознательно, что этого быть не может. Что как бы он хорошо знал лес этот, потому что мы не один раз здесь гуляли, ходили на шашлыки. Я думала, что его вывезли. И думаю, может быть, он где-то выкинул по дороге телефон в какие-то кусты, чтобы как бы обезопасить нас всех, кто остался здесь. Ну, то есть, чтобы вы понимали, я проснулась с мыслями, и даже в момент, когда его нашли, я сидела возле входа в лес и говорила своей подруге, да, о том, что, блин, нужно передать передачку, а как он там без вещей. Да, ко мне там подходили сотрудники, я точно знаю, что это они. Сотрудники чего? Ну, я так понимаю, наших правоохранительных органов здесь, даже в Киеве, на Майдане, в центре города ко мне подходили якобы знакомиться и начинали задавать вопросы про Беларусь, а потом оказалось, что у мужчины выпала вот петличка, и коробочка из-под петлички выпала из-под куртки. И там дальше за деревом стоял парень с камерой, снимал. Я ему говорила, что, Виталий, кому мы нужны? Может, у тебя паранойя? Маргарыта Ляўчук, Валерыя Дэле, Вераніка Круглова, Наві Бэнд. На галоўнай сцэне фестывалю «Тутака» выступяць выканаўцы, якія праз пераслед былі вымушаныя пакінуць Беларусь. Дажджлівае надвор'е не паўплывае на праграму двухдзённага фэсту на Падляшшы. Акрамя музычнай праграмы удзельнікаў чакаюць дыскусіі на розныя тэмы. Калі вам не ўдалося трапіць на фестываль абуджаных, паглядзець яго можна онлайн на канале фундацыі «Тутака» праз YouTube. Медыападтрымання фестывалю надае ў тым ліку і наш канал. Як я бачу, адну з галоўных, не ведаю нават мэтаў гэтага фестывалю, сапраўды такія часы зараз цяжкія, складаныя. Ну, па-першае, варта укінуць нейкага пазітыву ў гэтыя часы, ну а па-другое, важнасць гэтага фестывалю, паколькі ён можа быць адным з такім масткоў, які аб'яднае тых беларусаў, якія, ну, напрыклад, вымушаныя былі выехаць у Польшу. І калі вось будзе ў нас нешта, дзе мы можам аб'ядноўвацца, прыязджаць, сустракацца, гэта, да, важна. Я думаю, што гэта файная ідэя і свята, якое, напэўна, ў гэтыя цёмныя часы, напэўна, ўсім нам патрэбнае, каб мы маглі прыйсці самі, з сябрамі, сем'ямі, з дзецьмі і проста адпачыць і парадавацца. Idea zjawiła się pośle zakrycia festiwalu Basowiszcza, jaki tu był raniej. I тому, что фестиваль Басовища był jak takie, no, wielmi ważna kropka na mapie tej białoruskiej kultury tu na Podlaszu i on istnował 30 lat i był jego początki byli jak obudzenie Białorusów Podlasza do tego, żeby gromko rozmawiać про swoją kulturę, про swój język. Это вельмі важна, што беларуская культура гэта не нейкая новая з'ява, не звязаная ні з чым, яна ўкаранёная, і тут у Барыку таксама ўкаранёная. Сёння я представляю проект «Існа Тріо» на гэтай самай сцэне. Мы ўпершыню і, ў прынцыпе, наш гурт паўстал у чэрвені 2021 года, вось тут у Польшы падчас праекту «Растае». І гэта такі вельмі унікальны музыкант, як Андрей Евдокимов, Алексей Варсоба, я Сержик Довгуша. Мы ствараем музыку пачуццяў, мы ствараем музыку не толькі з беларускімі тэкстамі, але і на іншых мовах. І ў
працяг музычнай тэмы. Роўна год аднаму з сімвалаў выбарчых пратэстаў у Беларусі – дыджэям пераменаў. 6 жніўня 2020 года гукарэжысёры Кірыл Галанаў і Улад Сакалоўскі уключылі песню «Перемен» проста падчас праўладнай імпрэзы ў кіеўскім скверы Менску. На гэтым я, Катя Малей, развітваюся і зычу спакойнага вечара. Да пабачэння.